У России адбываецца хаос, які ўсё больш становіцца падобны да грамадзянскай вайны. ПВК под контролем Евгена Прыгожина кинула выклік афіцыйнай уладзе России за незадаволенасці тым, што Россия прайграе вайну супраць Украіны. У ФСБ ўжо завялі крымінальную справу на Прыгожина. А ў навінах мы бачым, што вагнераўцы занялі Ростов і Воронеж. Расійская дыктатура развязала вайну супраць Украіны, а цяпер прынесла яе ў свой уласны дом. І гэты досвед павінен запомніць кожны, хто хоча пачаць або падтрымаць агрэсіўную вайну. Вайна паглынае ўсё вакол сябе. Лукашенко і Путін спрабуюць уцягнуць у вайну і нашу Беларусь. Яны прыкрываюцца саюзнай дзяржавай. Яны кажуць, Расія ваш саюзнік. Але гэты саюзнік нясе хаос, вайну і крызіс. Путін можа паспрабаваць уцягнуць беларускіх вайскоўцаў у свой унутраны канфлікт, каб ён стаў і нашым канфліктам таксама. І я хачу заклікаць беларускіх дыпламатаў, вайскоўцаў і сілавікоў памятаць, што ў нас, беларусаў, свае нацыянальныя інтарэсы. Ні Путін, ні Прыгожин, ні сябры Беларусі. І вы не павінны выбіраць іх бок. Беларусы павінны бараніць сваю краіну. Як гэтая сітуацыя паўплывае на Беларусь, залежыць толькі ад нас з вамі. І галоўная задача ўсіх беларусаў зараз захаваць бяспеку і суверэнітэт у Беларусі. Выратаваць нашу краіну ад таго, у што ператварылася Расія. Мы павінны быць гатовыя да любога сцэнара. Я таксама звяртаюся да беларускай арміі. Мы не можам разлічваць на лёс і спадзявацца, што Расія пакіне Беларусь у спакоі. І зараз найлепшы шанец выгнаць расійскіх вайскоўцаў з нашай краіны. І калі гэты шанец будзе прапушчаны, Расія зробіць з намі так жа, як з Украінай. Расія не змагла ўцягнуць беларусаў у ваенныя дзеянні ва ўкраіне. І мы не павінны дазволіць, каб Беларусь была ўцягнутая ў ваенныя дзеянні ў Расіі. І самае галоўнае, мы не павінны дапусціць ваенных дзеянняў Расіі у нас дома, у Беларусі. Беларусь павінна закрыць мяжу з Расіяй і пачаць вывад расійскіх войскаў з беларускай тэрыторыі. Сёння я стварыла аператыўны штаб. Яго кіраўніком я прызначыла Валерыя Сахашчыка. І мы запрашаем да ўдзелу прадстаўнікоў дэмакратычных структураў, палка Каліноўскага і беларускіх добраахвотнікаў. Мы сочым за сітуацыяй. Мы будзем дабівацца міжнароднай падтрымкі нашых дзеянняў. Нашая вера ў беларусаў моцная. Мы ведаем, што беларусы заўсёды абяруць Беларусь.